Добрый дзень, паважаныя ўдзельнікі і госці фестывалю. Вас вітае творчы калектыў праекта «Рухаўскія дываны. Выкарыстанне традыцыйных узораў у сучаснай творчасці». Навучэнцы народнай студыі дэкаратыўна-прыкладной творчасці «Гусляня» і народнай студыі фітадызайна «Славянскі вянок» Нацыянальнага цэнтру мастацкай творчасці дзяцей і моладзі. Мы заўсёды звяртаемся да гісторыі, дакрадаемся да мудрых парад продкаў. Кожны чалавек – носьбіт мінулага і сучаснага, носьбіт нацыянальнага характару. І ў большай ступені гэтыя словы адносяцца да майстроў, для якіх занятак рамяством стаў асноўнай справай жыцця. І гэты праект быў бы не поўны, быў бы не здзейснены, калі б не актыўнасць ініцыятывы дзіцячых калектываў. Таму наша сумесная праца – гэта заклад плённага адзінства і творчага сяброўства навучэнцаў, майстроў і народнай творчасці і педагогаў. Майстэрства всюды шанавалася ў народзе, яго як каштоўнасць клапатліва зберагалі і перадавалі з пакалення ў пакаленне. У 2020 годзе рухаўскім дыванам прысвоены статус нематэрыяльная гісторыка-культурная спадчына. Яны зафіксаваныя пад назвай «Традыцыі вырабу дываноў у тэхніцы аплікацыі саломкай у Старадарожскім раёне Мінскай вобласці». Адкуль жа пайшла назва «Рухаўскія дываны»? А пайшла яна менавіта ад назвы вёскі Рухава, у якой ёсць майстры-носьбіты, якія вырабляюць такія дываны. Нас вельмі ўразіла асобая эстэтыка гэтых дываноў. Мы даследавалі шмат цікавага матэрыялу. Вывучэнне розных элементаў народных рамёстваў дапамагае творча развівацца і выкарыстоўваць навыкі ўменні, атрыманыя падчас экспедыцый па асабістай творчасці. У сучаснай культуры не хапае нацыянальнага каларыта з рэгіянальнымі асаблівасцямі. Галоўнай мэтай нашага праекта з'яўлялася стварэнне сучаснай калекцыі адзення і аксесуараў з выкарыстаннем узораў рухаўскіх дываноў. Для вывучэння і збору матэрыялаў мы адправіліся ў экспедыцыю у Старадарожскі цэнтр рамёстваў, дзе пазнаёміліся з культурнымі традыцыямі і асаблівасцямі старадарожскага рэгіёну. Приймаючи уділ у майстер-класі по виробі торбочки у техніці аплікації соломки з використанням елементів з рухівських диванов, ми докладно уявили собі, що повинен пройти довгий і цікавий шлях. Мы пазнаёміліся з народным клубам майстроў спадчыны, які працуе пры Старадарожскім цэнтры рамёстваў. Захапіліся творчым працэсам, і спыніцца было ўжо немагчыма. У аснову рэалізацыі праекта па забеспячэнні пераемнасці народнага рамяства была пакладзена інтэграцыя творчых рэсурсаў двух устаноў – Нацыянальнага цэнтра мастацкай творчасці дзяцей і моладзі і Старадарожскага цэнтра рамёстваў у адзіны культурна-адукацыйны працэс. Пазнаёміцца з тэхналогіяй стварэння дываноў нам памагла кіраўнік клуба Святлана Сергеевна Змітрук, якая сёння прыехала да нас у госці. Святлана Сергеевна, мы вас запрашаем к нам на сцэну. Мне вельмі прыемна, калі маладое пакаленне з захапленнем цікавіцца гісторыяй сваёй краіны. Заставальніцай рухаўскіх дываноў лічыцца Кацярына Максімаўна Русаковіч, якая ўбачыла дыван на кірмашы ў вёсцы Касцюшы Любанскага раёна. Уражаная і натхнёная прыгажосцю вырабу, нягледзячы на адсутнасць першапачатковых ведаў і навыкаў, яна зрабіла свой першы дыван. Спроба аказалася настолькі ўдалая, што выраб дываноў стаў для яе не толькі захапленнем, але і сапраўднай справай жыцця, за якое была зроблена вялікая колькасць рухаўскіх дываноў. Сёння зберагае традыцыі выканання дываноў народны майстар Беларусі, носьбіт Марыя Міхайлаўна Русаковіч, які дакладна ведае гэтую тэхніку. Але ж цікавей за ўсё паслухаць носьбіта. Соломку предложили, надо в черни, чтобы она не растрескалась. Мы ее на чердак носили, колоски же, естественно, мы отрезаем. Ну, потом... Знішчэнне саламяных узораў пачынаецца з цэнтра.
пачынаецца з галоўнага цэнтральнага матыву, якім могуць быць пышны букет кветак, дрэва з птушкамі, пара аленяў, зайцоў або галубоў, выкананыя ў наіўна-рэалістычнай манеры. Па краям дыван мае акаймоўку, якая складаецца з разетак, з кветак, з раслінных парасткаў, якія аб'ядноўваюць у адзінае кампазіцыйнае цэлае раму дывана. У кутах размешчаны букеты з кветак, яны скіраваны да цэнтра. Фон паміж буйнымі узорамі запаўняецца мелкімі кветкамі або лісцем. Адметнасцю рухаўскіх дываноў з'яўляецца аўтэнтычны сэнс, які ўкладваўся пры выкананні расліннага вянку ў цэнтры або бардзюры, які акаймоўваў край дывана. Марія Михайловна апавядала, што раслінны арнамент павінен накіроўвацца да сярэдзіны ўверх або ўніз. Арнаментальнае рашэнне рухаўскіх дываноў блізкае да рашэння тканых посцілак. Узоры звычайна паліхромныя, і іх яркі колер так і сяе на чорным фоне. Пробачте, будь ласка, здивіться, будь ласка, з паузу наше відео. Дякую, Світлана Сергіївна. Пропоную удзельнікам проекта расказаць непасрэдна аб практычным выкананні калекцыі. Вядучай ідэяй практычнай рэалізацыі праекта з'яўлялася пераасэнсаванне матэрыялу і на гэтай аснове выкарыстання ўзораў з рухаўскіх дываноў. Падчас работы над праектам мы ажыццяўлялі пошук узораў, форм, кампазіцыі ў адзенні і аксесуарах. Вырашылі выкарыстаць розныя віды дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. У моделировании одения выкористовывались техники: аппликация фетром, набойка и мастацкий роспіс по тканине. У распрацоўцы аксесуараў выкарыстоўваліся тэхнікі: сухое валянне, аплікацыя саломкай па тканіне і па дрэве, пляценне спрыўнага матэрыялу, выкананне набойкі праз трафарэт. Выкананне работ у розных тэхніках і матэрыялах дапамагла нам рэалізаваць нашы самастойныя творчыя ідэі. Хочу подарувати подарунок матулі, яка я зробила своїми руками. Калі ласка. Аплодисменти! Ми дякуємо за чудову презентацію.